Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. Сустракаемся разам з вами традыцыйна кожную нядзелю увечары на тэлеканале «Беларусь-4 Брест». А вы ведаеце, што кожная сустрэча з вами для нас гэта вялікае шчасце. А вы ведаеце, што такое шчасце? Што такое шчаслівае дзяцінства і што кожны з нас мае права быць шчаслівым? А зараз я вам прадстаўлю удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Сустракайце Кірыл. Прывітанне. Даніил. Добрый вечер. І Ясенія. Вітаю вас. Рада вас вітаць, паважаныя сябры ў Міністэрстве дзяцінства. І давайте прадставімся, хто з вас, які міністр сёння, калі ласка. Я міністр дзіцячага шчасця. Я міністр вывучэння правоў дзіцяці. Я міністр падтрымкі дзяцінства. Скажыце, паважаныя міністры, а які павінна быць дзяцінства? Радасным і вясёлым, з новымі адкрыццямі і сябрамі, з поспехамі і вандроўкамі. Пагаджаюся з вами, сябры, а калі гэта ўсё назваць адным словам? Шчаслівым. Вельмі добра. Сапраўды, дзяцінства павінна быць шчаслівым. Раскажыце, калі ласка, паважаныя міністры, а што вы разумееце пад такім паняццем, як шчаслівае дзяцінства? Шчаслівае дзяцінства, на мой погляд, гэта калі ты маеш магчымасць радавацца, весяліцца і марыць. Я лічу, што маё дзяцінства шчаслівае. На мою думку, шчаслівае дзяцінства – гэта калі дзеці могуць жыць у міры і бяспецы, разам са сваімі роднымі. Калі у дзяцей ёсць свае любімыя хобі. Менавіта мяне робяць шчаслівым гутаркі з маёй мамай, гульні з сябрамі. Яшчэ, калі мы з класам ездзім на розныя экскурсіі, мне вельмі падабаюцца гэтыя мерапрыемствы. Я лічу, што шчаслівым маё дзяцінства робіць мая сям'я, якая падаравала мне шмат радасці, цеплыні, новых уражанняў, навучыла мяне разважаць, паважаць іншых, дзяліцца. Зараз звяртаюся да тэлегледачоў, калі ласка, на наш тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства дасылайце свае разважанні, што такое шчаслівае дзяцінства. Можаце таксама разам з імі дасылаць фотаздымкі і малюнкі. Мы абавязкова іх пакажам усім гледачам і падпісчыкам Міністэрства дзяцінства. А зараз, шаноўныя міністры, я вам хачу прапанаваць вось такія малюнкі. І вам трэба будзе выбраць, на вашу думку, выключна на ваш погляд, які малюнак вам падабаецца, а які не вельмі падабаецца. Калі ласка. Першая тэма у нас называецца, міністр Кірыл, як? Сняданак. Сняданак, так, на першым малюнку мы бачым яблык, а на другім цукеркі 10 кілаграмаў. Яблык падабаецца больш, чым цукеркі, таму што цукеркі гэта не карысна. Але ж так смачна. Безумоўна, дзеці і дарослыя любяць цукеркі, і мы любім, але харчаванне павінна быць карысным. Так, добра. Наступная сітуацыя, міністр Даніил, агучце, калі ласка, называецца... Адукацыя? Адукацыя, правільна. На першым малюнку бачым кніга, а на другім гульнявая прылада. Мне падабаецца кніга, а камп'ютарныя гульні таксама чамусьці могуць нас навучыць. Але калі гэта не замест школы. Ой, вельмі слушнае разважанне. Усё трэба рабіць з розумам, правільна? Ну і апошняя сітуацыя. Бяспека. Правільна, так. На першым малюнку хто там у нас? Хлопчык, разам з кім? З бацькамі. Правільна, з бацькамі, ну недзе адпачывае, так, на прыродзе. А на другім малюнку? Хлопчык гуляе сам у лесе. Тут усё, мне падаецца, добра зразумела. Калі дзеці гуляюць пад наглядам дарослых, гэта бяспечна. А калі яны гуляюць самі, яшчэ і ў лесе, гэта небяспечна. І я мяркую, што вы ўжо здагадаліся, што не проста так. Мы далі вам такое заданне разважання з гэтымі малюнкамі. Не проста так мы запытваліся ў вас пра шчаслівае дзяцінства, і нейкім чынам звязана гэтае заданне з шчаслівым дзяцінствам. Пра гэта мы пра ўсё зараз больш падрабязна і пагаворым, а дапаможа нам наш сённяшні ганаровы госць. Гэта старэйшы пракурор аддзела Брэсцкай абласной пракуратуры па нагляду аб выкананні заканадаўства аб непаўналетніх і моладзі Марэйка Ірына Владзіміровна. Сустракайце. Вітаю вас, шановні удзельнікі пасяджэння.
Наши телегледачи, Вероніка. Мы таксама вельмі рады вас вітаць, Ірына Владзіміровна. У Міністэрстве дзяцінства мы ведаем, што вы чулі нашу папярэднюю размову, нашу гульню на разважанне. Што скажаце? Мне было вельмі цікава назіраць за тым, які выбар робяць наши юныя міністры. І хочу зазначыць, што яны правы. Іх выбар поўнасцю адпавядае патрабаванням заканадаўства, а таксама правам дзіцяці ў нашай краіне. Мы выбіралі малюнкі, зыходзячы з таго, як мы разумеем наше шчаслівае дзяцінства. Иметь магчымасць развіваць свае таленты. Гэта таксама шчасце для дзяцей. Растлумачце, калі ласка, падрабязней, якія правы мы маем і як яны звязаны з шчаслівым дзяцінствам. Вы правильно заўважылі, ваши правы і шчаслівыя дзяцінства, яны звязаны. Так, у вас ёсць права на жыццё, на імя, на грамадзянства, на адукацыю, на бяспеку, на пэўны ўзровень жыцця у нашай краіне. Дзяржавай робіцца вельмі шмат для таго, каб вашыя правы заўжды саблюдаліся і ўсімі выконваліся. Болей падрабязна пра свае правы вы можаце паглядзець у законе Рэспублікі Беларусь о правах дзіцяці, Канвенцыі ААН о правах дзяцей, Дэкларацыі праў дзяцей. Ірына Владзіміровна, усё гэта павінна быць у жыцці дзіцяці. Безумоўна, усе ваши правы павінны выконвацца. А мы, дарослыя, ваши бацькі, установы адукацыі, дзяржаўныя органы, органы прокуратуры, праваахоўцы, зробім усё магчымае, каб у вас было бяспечнае і шчаслівае дзяцінства. Давайте я вам зараз прапаную трошки замацаваць, што павінна быць у жыцці хлопчыка ці дзяўчынкі. Калі ласка, права на што мы першае атрымліваем? На жыццё, на адукацыю, Адукацыя, што на яшчэ? харчаванне, грамадзянства, На грамадзянства, На імя. на імя, на карыстанне роднай мовай таксама. Безумоўна. На свабодную думку Добра і і на бяспеку. на бяспеку. Вельмі добра. А зараз у Міністэрстве дзяцінства відэапытанне ад наших юных гледачоў. Увага на экран. Добрый день, меня зовут Горбач Глеб. Я вучуся у средней школе 26 города Брест. И у меня есть такое питание. Усе дети имеют право на адукацию. А что, коли нехто не хоче вучиться? Ці може ён выкарыстацца таким правом? Растлумачце, калі ласка. Вучыцца – гэта толькі права ці яшчэ і абавязак? Дзякую за адказ. Хочу адзначыць, што ў нашай краіне агульная сярэдняя адукацыя з'яўляецца абавязковай, а выбар дадатковай адукацыі, вышэйшай адукацыі, установу, у якой яны будуць атрымоўваць гэтую адукацыю, гэта ўжо выбар кожнага. Так што як не глядзі, а вучыцца гэта ваш абавязак, правда, сябры? А таксама яшчэ абавязак нас, дарослых, вашых бацькоў, настаўнікаў, супрацоўнікаў пракуратуры таксама. Зрабіць усё магчымае, каб гэтае права забяспечылася ў поўным аб'ёме ў жыцці нашых дзяцей. Мы зразумелі, што правы гэта тое, што павінна быць у дзяцей. А адкажыце, калі ласка, ці ёсць такія правы, якія тлумачаць, што дзеці рабіць не павінны? Ну, вось, напрыклад, у вас ёсць права на бяспеку. І дарослыя вам гарантуюць гэтую бяспеку. Вы павінны слухацца сваіх бацькоў, але гэта не стасуецца іншых дарослых. І не трэба давяраць незнаёмым людзям, выконваць іх прапановы, іх заданні, удзельнічаць у супрацьпраўнай дзейнасці. Дзякую ганароваму госцю Міністэрства дзяцінства. Яшчэ раз нагадваю усім юным гледачам, нельга мець ніякіх стасункаў з незнаёмцамі ні на вуліцы, ні ў інтэрнэце. Гэта ваша бяспека. Ну, а зараз, сябры, я хочу вам прапанаваць замацаваць нашыя веды, вашыя веды у тэме правоў дзіцяці. У нас ёсць чароўны кошык з прававымі літарамі. Вам трэба будзе выцягнуць любыя, якія вам падабаюцца. Літары, такія шарыкі, балонікі, так, ну якое шчаслівае дзяцінства без такой прыгажосці. І проста назваць правы дзіцяці, у якіх гэтыя літары сустракаюцца. Калі ласка, міністр Кірыл, падыходзьце да чароўнага кошыка з прававымі літарамі. Літара М і літара Н.
Грамадзянства. Сапраўды, у праве на грамадзянства сустракаюцца літары Н і М. Калі ласка, міністр Ясенія. О, якая прыгожая літара прававая. На литру Ж есть право на жыццё. На литру Е есть право на здоровье. На здароўе, дзякуй вялікі. Сакратару адказнаму дадзіце пагуляць, так, не буду глядзець. О, якая літара прыгожая. О, я ведаю, ёсць такое права на карыстанне роднай мовай. Бачыце, літара О сустракаецца і ў роднай, і ў мове. Вось ёсць такое права у дзіцяці. Літара Е, ганаровы госць. Право на бяспеку. Вельмі важнае права для дзяцей. Дзякуй вялікі. Так, міністр Даніл, цягніце. С І літары. Ё. Свобода думкі і развіццё талентаў. Ірына Владимировна, скажыце, калі ласка, ці справіліся нашы міністры з заданнем? Безумоўна, яны вялікія малайцы. Яны засвоілі асноўныя правы дзяцей. Ірына Владимировна, а дзе дзеці могуць атрымаць інфармацыю пра свае правы? Ну, безумоўна, гэта і падручнікі, гэта і спецыяльная юрыдычная літаратура, якая адпавядае ўзросту канкрэтнага дзіцяці. А для актыўных карыстальнікаў глобальнай камп'ютарнай сеткі інтэрнэт гэта і дзіцячы прававы сайт, і афіцыйны партал прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, дзе ў раздзеле «Правы дзяцей» вельмі шмат карыснай і даступнай інфармацыі. Гэта і нацыянальны прававы партал. Колькі крыніц інфармацыі, дзе можна даведацца пра правы дзіцяці. Я мяркую, што яшчэ адна крыніца з'явілася. Гэта адзін з выпускаў Міністэрства дзяцінства. Ну, а зараз надышоў час падвесці вынікі, якія высновы зробім міністра. Маленькія грамадзяне Беларусі маюць правы. Яны з дзяцінства вучацца выконваць і абавязкі. Парушэнне правоў дзіцяці недапушчальна. Усе маленькія грамадзяне Беларусі знаходзяцца пад асаблівай аховай дзяржавы. Усе дзеці маюць роўныя правы. Паважаная Ірына Владимировна, на правах ганаровага госця, калі ласка, знаёмцеся з высновамі нашых міністраў. Ну і калі вы згодны з гэтым рашэннем, калі ласка, вось сюды ставце свой подпіс. Так, я згодна з прынятымі рашэннямі на нашым Міністэрстве дзяцінства. Дзякую яшчэ раз кожнаму з вас за гэтае вельмі важнае пасяджэнне. І на гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана. Любуйце разам з намі, сябры, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы даведаліся, што ўсе дзеці маюць роўныя правы. Дзеці розных народаў, розных нацыянальнасцяў, якія размаўляюць на розных мовах і выглядаюць па-рознаму, маюць, безумоўна, права на шчаслівае дзяцінства. І сёння мы разам з вамі прачытаем верш Артура Вольскага «Дзеці». Розныя дзеці жывуць на планеце. Белыя, жоўтыя, чорныя дзеці. Розныя дзеці, аднолькавы смех. Смех у хвіліны, забаў і пацех. Розныя дзеці, розныя вочы. Вочы як неба, вочы як ноч. Вочы, што мора, увабралі глыбіні, вочы пад колер бязводнай пустыні. Розныя вочы, адзіныя слёзы, слёзы ў хвіліну, бяды ці пагрозы. Вось бы зрабіць, каб у розных дзяцей радасць гасціла даўжэй ды часцей. Вось бы зрабіць, каб на нашай планеце гора не ведалі розныя дзеці. Якія добрыя і важныя словы, і няхай так і будзе. Дарагія сябры, мы дзякуем вам за яшчэ одну добрую сустрэчу. Пабачымся з вамі роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!